Вось я пред Табою, знов молюся, б'ю поклон. Хай гэтый день будет Твоим, любовью мне святи. Аве Мария, грация плена, Dominus tecum benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tu. Милосердна Мати, все моления Ты прими и узняси наши сердце аж до трону Отца. Аве Мария, грация плена, Dominus tecum benedicta tu. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Любов Божая разліта ў сэрцах нашых праз Духа Святога, дадзенага нам. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую імшу у дзень, калі касцёл аддае пашану святому Філіпу Неру, святару. І за яго заступніцтвам прадставім Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі, а асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці Яцкевіч Євгенія у 10-ю гадавіну смерці, выпрошваючы для яго ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Ласкавы Божа, Ты хвалою святых узнагароджваеш Твоих верных слугаў. Просім Цябе, распалі ў нас агонь Святога Духа, які грэў у сэрцы святога Філіпа Неры, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне першага паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя,
гэтага збаўлення шукалі і дапытваліся прарокі, якія прадказвалі прызначаную вам ласку. Яны даследавалі, на калі і на які час указваў Дух Хрыста, які быў у іх, і прадказваў цярпенне Хрыста і славу пасля гэтага. Ім адкрыта было, што не ім самім, а вам служыла тое, што цяпер абвешчана вам тымі, хто прапаведаваў Евангелле ў пасланным з неба Духу Святым, у што хочуць зазірнуць нават анёлы. Таму, падперазаўшы сцёгны розуму вашага, будзьце цвярозымі і ўскладзіце ўсю сваю надзею на ласку, якая будзе прынесена вам у аб'яўленні Езуса Хрыста. Як паслухмяныя дзеці, не дастасоўвайцеся да пажадлівасцяў, якія вы мелі раней, у час наведвання вашага, але на ўзор святога, які вас паклікаў, станьце святымі ва ўсіх паводзінах вашых. Бо напісана: «Будьце святымі, таму, што я святы». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пан показав своє збавлення. Пан показав своє збавлення. Співайте Пану новую песню, бо Он учинив цуди. Яму допомогла Його правиця і Його святое плячо. Пан показав своє збавлення. Показав Пан своє збавлення. Перед очима народу объявил свою справедливость. Успомнил про свою верность и милосердность до дому Израиля. Пан показал свое збавление. Убачили усе межи земли збавление Бога нашего. Ускликай Пану уся земля, радуйтеся, спевайте, играйте. Пан показал свое збавление. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный Ты, Ойче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы володарства детям. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Пётр пачаў казаць Езусу: «Вось мы пакінулі ўсё і пайшлі за Табою». Езус жа адказаў: «Сапраўды кажу вам, няма нікога, хто б пакінуў дом свой, ці братоў, ці сясцёр, ці маці, ці бацьку, ці дзяцей, ці поле дзеля мяне і дзеля Евангелля, і не атрымаў бы ў 100 разоў больш цяпер, у гэты час, дом, братоў, сясцёр, маці, дзяцей і палёў сярод пераследу, а ў будучым часе жыццё вечнае. Але шмат першых будзе апошнімі і апошніх першымі». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе.
калі не ведаем, аб чым маліцца, сам Дух Святы прыходзіць нам з дапамогай. З верай прадставім Пану Богу нашыя просьбы. Молімся аб радасць з удзелу у трудах, якія зносім з паводу Євангелія для біскупаў, прэзбітараў і дыяканаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб мажлівасць пазнання таямніцы веры і прыняцце іх чыстым сэрцам для катухамэнаў і ўсіх, хто шукае Бога, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб бяспеку і захавання права для тых, хто кіруе машинами і парушаецца па дарогах, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлага Євгенія Яцкевіч у 10-ю гадавіну смерці, каб абмыты крывёю Христуса Пана з радасцю увайшоў у брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся о ласку пожадання хлеба жыцця, які дае нам сам Айцец Нябесны пра свайго Сына Езуса Христа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Божа, прымі ўсе нашыя просьбы праз Христа Пана нашага. Амен. Да серця Панны і ўладаркі з надеяй моцнай мы ідём. Калі бяда наш свет спасцігне, сюды мы мольбы прынясём. Спакою шчасны просім дар, пачуй умольных сэрцаў жар. О Пані, Ты наша. Притулок грешных, Пані свету, пора як Бога нам просить. Хай наша просьба в отсвет сердцаў, у неба птакам хай ляціць. Спокою шчасны просім дар, пачуй умольных сэрцаў жар. О Пані, Ты наша. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Добрий Боже, складаючи Тобі ахвяру прославлення, покорно Тебе просим, ученика по прикладу святого Филиппа, мы завсёды з радостью славили Твое имя и с любовью служили ближним, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце, Зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, мы з радасцю аддаём пашану святому Філіпу, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы.
Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, яки идел имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, краніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, пра Еўгенія і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і Абранікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкава супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью,
які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И со Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Спокойно всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вечару ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Єзу, да мяне прийди, серце ласкай обуди, сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Сердце прагне так тебе, бо в самоте тяжко мне. Кличу с болем, Єзу мой, ты заўсёды будь со мной. Кличу с болем, Єзу мой, ты заўсёды будь со мной. Свет раскошами зове, толькі ў сердце тяжко мне. Прагну милости Твоей, что дае усім супокой. Прагну милости Твоей, что дае усім супокой. Я слуга нягодны Твой, ты схилился надо мной. Толькі слова мне скажи, порятунок для души. Толькі слова мне скажи, порятунок для души. Дык прийди, чакаю я, уратуй свое дитя, не погардь моей душой, хай же буде ўжо Твоей. Не погардь моей душой, хай же буде ўжо Твоей. Молимся. Умацаванае эўхарыстычным хлебам, просім Цябе, Пане, учыні, каб мы па прыкладу святога Філіпа заўсёды прагнулі хлеба, які дае сапраўднае жыццё,
праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Тривайте у спокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Троице Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, успоможи нас, дай силу нам. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас.
Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранішняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анёлов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьяв, молися за нас. Королева с упокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашага. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай.
Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Пана над паннамі, і Маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. У Маці слова, не пагараджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Amen. Гэты величны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты ў Найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Славлю Пана у кожнім моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Славлю Пана у кожнім моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Славлю Пана в кожнім моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Ангел Панський звіставав Панні Марії і зачала від Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская,
Няхай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословлен Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай Ему, Пане, а світло вечное нехай Ему светить. Вечный odpoczynek дай Ему, Пане, а світло вечное нехай Ему светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший